Хто ж насамрэч займаецца геноцидом беларускага народа? Лукашенко забараніў чыноўнікам паміраць? Прошу вас не уходить из жизни. Путін хоче втягнути Лукашенку у війну. Він буде розташовувати сили на території Білорусі. Бабры за 2 ночі зрабілі тое, што людзі не змаглі за 7 гадоў. На фронте з'явіліся баявыя аслы. Вітаем, сябры! У нас чарговы выпуск навін. Пра гэта і некаторыя іншыя падзеі ўжо зараз. 4 лютага Александр Лукашенко сустрэўся з генеральным прокурором Андреем Шведом. Падчас этой сустрэчы он раскритиковал заходние выборы. Мы действительно должны не псевдодемократически проводить выборы, как это у наших там на Западе бывает. Они нас учат, а сами выборы проводят еще не всегда демократично и не везде, и вообще, наверное, не проводят. Мы же должны это делать очень демократично. Ён пацікавіўся ў генпракурора пра тое, ці былі нейкія заўвагі ў пракуратуры да прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі, якія прайшлі 26 студзеня. Вядома ж, галоўны пракурор заверыў Лукашенку, што ўсё прайшло так, што камар нават носа не падточыць, і ў першую чаргу павіншаваў яго з перамогай. Разрешите перед докладом поздравить вас с убедительной победой на прошедших выборах. Ну, это нас. Всех нас. Швед далажыў пра вялікую карысць ад яе працы. Сотні тысяч беларусаў на радзімую навярнула ажно 19, а яшчэ 40 чалавекам дазволіла вярнуцца. А ўсяго члены камісіі разгледзелі ажно 241 заяву. На стале каля пракурора ляжалі 2 тамы геноциду беларускага народа. Яшчэ 2 тамы рыхтуюцца. Цікава, колькі тамоў будзе займаць справа супраць геноциду беларускага народа ў адносінах да Лукашэнкі і таго ж сама Шведа. Думаю, 4 будзе замала. Пра сваю ашаламляльную перамогу на выбарах Лукашенко заявіў у той жа дзень на сустрэчы са сваімі даверанымі асобамі. Такая ошеломляющая поддержка, такого не было в истории. Праўда, ён зрабіў заўвагу, што вынік так званых выбараў мог быць і лепшы. Я понимаю, что могли бы и больше проголосовать, но считайте, за 90% населения нас однозначно поддерживает. Што праўда, гэта не з'яўляецца недапрацоўкай давераных асобаў. Яны б за 100% маглі зрабіць. Проста нельга было напісаць больш, чым у старэйшага брата з Крамля. Падобна, што Лукашенко ў гэтым годзе забараніў сваім чыноўнікам паміраць. И прошу вас не уходить из жизни, как это вы начали. Вось цікава, як гэта будзе адбывацца на практыцы. Няўжо прыйдзецца перш чым памерці прасіць дазволу Лукашэнкі? Крытыкуючы замежныя выбары, Лукашенко намякнуў на Украіну. Маўляў, там выбары зусім не праводзяць. І зноў нагадаў, што 2025 год будзе няпросты. Этот год будет очень сложным. Пра тое, што год для Беларусі можа быць няпросты, кажа і Владзімір Зялёнскі. Ён папярэдзіў, што ў гэтым годзе Пуцін пастараецца зацягнуць Беларусь у вайну. Ён не выключыў, што гэта можа быць напад на Польшчу ці краіны Балтыі, або на самую Україну. Навесні, влітку або восени він буде розташовувати сили на території Білорусі. Па словах Зялёнскага, на Захадзе, у тым ліку і ў ЗША, будуць рабіць выгляд, што гэта запалохванне, што нападу не адбудзецца. Я не знаю, чи буде вторгнення, але в будь-якому випадку він таким чином затягне Білорусь війну. Хоча, на мою думку, після того, як вони атакували Україну ракетами, вони вже були в цій війні. Але їх люди – ні, і їх військо – ні. Поки що, але Путін цього дуже хоче. Таму Зялёнскі заклікае зрабіць усё магчымае, каб спыніць Пуціна. І з гэтым цяжка не пагадзіцца. У адміністрацыі Лукашэнкі нарэшце дачакаліся віншавання ад Кім Чен Іна. Радасці было поўныя штаны. З'явіўся тэкст і на старонцы паўночна-карэйскага тэлеграфнага агенцтва. Пра значнасць гэтага віншавання для паважанага таварыша Кім Чен Іна кажа той факт, што галоўная газета краіны змясціла яго аж на 3-й паласе. Павіншавалі Лукашэнку і іншыя калегі-дыктатары, у асноўным з краін Афрыкі і Азіі. А кіраўнік экватарыяльнай Гвінеі Тэадора Абіян Хнгема Мбасога назваў Александру Лукашэнку дарагім сябрам. Вядома ж, Мбасога лічыць Лукашэнку малодшым сябрам, бо сам ён займае пасаду кіраўніка краіны з 1979 года і зыходзіць не збіраецца. Тое самае робіць і Лукашенка. І пакуль яму гэта ўдаецца. А вось у Чэхіі бабры перамаглі бюракратыю.
Чыноўнікі 7 гадоў узгаднялі праект па аднаўленні асушаных земляў у запаведніку. А бабры проста ўзялі і зрабілі ўсё за 2 ночы. У чэшскім горадзе Брды бабры за 2 дні вырашылі праблему з аднаўленнем тэрыторыі, узвёўшы некалькі палацін. Між тым урад спрабаваў узгадніць праект работ на працягу 7 гадоў. Пра гэта паведаміў партал Money.pl са спасылкай на чэшскае тэлебачанне. Пабудовы жывёл дазволілі вярнуць мясцовасці ў ваколіцах падрыцкіх сажалак яе натуральны балотны характар. Прычым без неабходнасці праводзіць дарагія даследаванні і ўзгадненні. Бабёр можа пабудаваць плаціну за 1, максімум 2 ночы. А чалавек спачатку павінен атрымаць дазволы, узгадніць рашэнні па водным праве, а потым ужо глядзець, ці ёсць на это грошы, адзначыў заолаг Іржы Вулчэк. Падкрэсліваецца, што дрэнажны канал быў выкапаны арміяй на былым палігоне для сушэння мясцовасці. У 2018 годзе ўлады абвясцілі праект, які мусіў змяніць сітуацыю. Але пачаліся працяглыя перамовы наконт правоў уласнасці на зямлю. Бабры ж вырашылі дзейнічаць без дазволаў і пачалі будавацца проста ў тым самым канале. У выніку это дазволіла сэканоміць да 30 мільёнаў крон, што складае больш, чым 1 000 000 еўра. Мне з этой нагоды згадаўся расповед аднаго беларускага эколага гадоў 7 ці 8 таму. На пытанне, чым вы там займаецеся, ён з гонарам адказаў: мы займаемся аднаўленнем балотаў. А як вы это робіце? Мы гранты пілуем, а бабры сваю справу робяць. Дык можа бабры змаглі б працаваць і замест саміх чыноўнікаў да эколагаў? Як думаеце? Жывёлы дапамагаюць і расейцам. Што праўда, гэта не бабры, якія вельмі баяцца расейскай прапагандысткі Маргарыты Сіманян. Там армія выкарыстоўвае аслоў для перавозкі боепрыпасаў і правіянту. Відавочна, это звязана з недахопам ваеннай тэхнікі, паведаміў галоўны рэдактар выдання «Цэнзарнет» Юрый Бутусаў. Краіна-людаед пачынала агрэсію супраць Украіны з чарнаморскага флоту і браняванай аналагаўнетнай тэхнікі, якая цяпер ржавее металаломам у палях і лесапасадках. А сёння ўсё дайшло да санітарнай зоны на Куршчыне, паўночнакарэйцаў, аслоў і разбітых жыгулёў з буханкамі, якія збіраюць па ўсей Расеі, адзначыў ваенны карэспандэнт. Паводле яго слоў, расійскі прэзідэнт Уладзімір Пуцін вядзе вайну да апошняга асла. Як бачна, асламі кіруюць расійскія салдаты, а жывуць яны ў спецыяльных драўляных загародках. У сэнсе жывуць у загародках аслы, дзе жывуць салдаты, не паведамляецца. Вайсковая таямніца. Факт выкарыстання аслоў пацвярджаюць і расійскія ваенкары, тлумачачы это неабходнасцю выкарыстання гужавога транспарту на фронце. Аднак узнікаюць і новыя лагістычныя праблемы. Аслоў трэба карміць, даглядаць і нават лячыць. Прапагандысты нясмела прызнаюць, што это крыху ускладняе справу. Баявых аслоў абсталёўваюць спецыяльным камуфляжам, ім на спіны кладуць зялёныя дыванкі. Відаць, это і ёсць апошняе слова ў расійскай ваеннай навуцы. Акупанты падкрэсліваюць, што жывёлы былі прадстаўлены не як гуманітарная дапамога, а афіцыйна ад Міністэрства абароны Расіі. Што ж, цалкам у духу імперыі, якая ўсё марыць аб дараджэнні сваёй велічы. Такім чынам, пакуль адны аслы сядзяць у штабах ды чыноўніцкіх кабінетах, іншым аслам прыходзіцца аддувацца на фронце. І не толькі чатырохногім аслам. Ёсць вядомы анекдот пра расійскі страйбат. Маўляў, там такія звяры служаць, што ім нават зброю не выдаюць. Яны могуць скарыстацца тым, што пад рукі трапіць. Відаць, некалі там служыў і жыхар з Санкт-Петербурга, які ў ноч на 3 лютага збіў лекара шуфлем для ўборкі снегу. Атрымалася амаль як у вядомым мульціку. Невядома, быў жыхар расійскай паўночнай сталіцы рыжым ці не, але, дзякуй Богу, доктара ён не забіў. Як паведамляецца, спачатку ўсё выглядала цалкам будзённа. Лекар выпісаў пацыента з бальніцы, і той пайшоў сваёй дарогай. Але, відаць, расставанне з медыцынскай установай падалося яму занадта раптоўным. Узброіўшыся металёвым шуфлем для прыбірання снегу, мужчына вярнуўся і некалькі разоў моцна ўдарыў лекара. Былы пацыент быў п'яны. У выніку этой другой за ноч сустрэчы ўжо самому лекару давялося звяртацца за дапамогай да калегаў-медыкаў. У яго дыягнаставалі закрытую чэрапна-мазгавую траўму, страсенне мазгоў і закрыты пералом правай рукі. У інтэрнэце абмяркоўваецца ролік пра памылкі ў школьным дапаможніку па беларускай мове. Сели учить белорусский язык.
надо переписать вот этот вот текст. Радзіма, гэты, лясы, палі, горы, рэкі, моры, мара, моры, окей. Астравы, радзіма, пачынаецца каля твайго дома. Вядома ж, моры будзе граматычна правільна, але няправільна геаграфічна, бо Беларусь не мае выхаду да мора. Не зусім правільна казаць і пра астравы. Вядома, на азёрах яны ёсць, але людзі там ужо не жывуць. Відаць, проста пераклалі тэкст з расейскай мовы, прычым абы-як. А што тычыцца іншых граматычных памылак, то я іх бачыў безліч у тых падручніках, па якіх вучыліся яшчэ мае дзеці. Мне кажется, тетрадь должна соответствовать каким-то нормам, стандартам общего образования в наших школах. Якія там стандарты? Галоўнае, каб быў партрэт Лукашэнкі ды ягоныя сімвалы. На сёння ў нас усё. Да наступнай сустрэчы. Дзякую вам за лайкі і каментары. Калі для вас это бяспечна, падпісвайце наш канал, стаўце падабайкі або не падабайкі, каментуйце, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. Усё вам найлепшае. Жыве Беларусь! Слава Украіне!